Вёска Нарач, альбо Кабыльнік, размешчана ў 5 кіламетрах на поўнач ад возера Нарач і з'яўляецца старажытным паселішчам, якое ўпершыню згадваецца ў 1453 годзе. У 1964 годзе савецкія ўлады змянілі назву паселішча Кабыльнік на Нарач, вынікам чаго сталася блытаніца з аднайменным курортным мястэчкам або самім возерам Нарач. У наш час шматлікія местачкоўцы па-ранейшаму ўжываюць гістарычную назву Кабыльнік і змагаюцца за яе вяртанне ў якасці афіцыйнай. Першы вядомы гісторыі касцёл у Кабыльніку у 15 стагоддзі быў пабудаваны цалкам з дрэва на грошы князёў свірскіх. Касцёл згарэў у 1896 годзе. На яго месцы быў збудаваны з чырвонай цэглы касцёл святога Андрэя у неагатычным стылі. Галоўны фасад касцёла выкананы ў незвычайнай стылістыцы. Яго самым заўважным элементам з'яўляюцца 4 востраканцовыя вежы. Аналагічных храмаў у Беларусі можна знайсці літаральна некалькі. Побач з касцёлам размешчана драўляная званіца 18 стагоддзя, якая захавалася яшчэ з часоў папярэдняга драўлянага храма. Гэтая званіца шмат разоў аднаўлялася і рэстаўравалася. Падчас Першай сусветнай вайны, паводле ўспамінаў мясцовага жыхара, адзін раз на тыдзень маліліся ў касцёле цывільныя, нашыя людзі. З 11 гадзін немцы каталіцкай, а пазней лютэранскай веры. 16 сакавіка 1916 года ля касцёла з боку могілак упалі 2 бомбы. Усё шкло ў касцёле выпала, параніла людзей. Пасля храм працягваў функцыянаваць і ў міжваенныя часы, паколькі вёска тады ўваходзіла ў склад Польшчы. У 1943 годзе мясцовы ксёндз Паўловіч быў закатаваны савецкімі партызанамі за дапамогу арміі краёвай. Таму на доўгі час храм застаўся без святара. Былі таксама спробы яго цалкам закрыць. Аднак у будынку касцёла так і не атрымалася арганізаваць склад, калгас, дом кіно ці нешта падобнае. Парафіяне змаглі адстаяць будынак, дзе доўгі час збіраліся на малітвы самастойна. Напрыканцы 20 стагоддзя касцёл у вёсцы Нарач аднавіў сваё функцыянаванне. Яшчэ адной важнай славутасцю вёскі Нарач з'яўляецца царква святога Іллі. Першая згадка пра праваслаўную царкву ў Кабыльніку адносіцца да 1582 года. У 1866 годзе праз трухлявасць будынка царкву нават збіраліся закрыць, але ў 1877 годзе пачалося будаўніцтва новага храма з цэглы. Аб'ёмна-прасторавая кампазіцыя кананічная чатырохчасткавая. Прытвор званіца, сталовая, малітоўная заля, паўкруглая апсіда пад канічным дахам. Шатровае пакрыцце двух'яруснай званіцы і кубападобнага асноўнага аб'ёму завершаны цыбулепадобнымі галоўкамі. Галоўны ўваход аформлены масіўным аркавым парталам, бакавыя аркавымі нішамі. Атынкаваныя фасады расчлянёныя адзінарнымі і здвоенымі аркавымі аконнымі праёмамі, што дэкараваныя ліштвамі. Унутры памяшканні аб'яднаныя шырокімі прасветамі. Мастацка-дэкаратыўным акцэнтам інтэр'еру з'яўляецца драўляны двух'ярусны іканастас, дэкараваны накладной разьбой. Залатыя, царскія вароты выкананы скразной расліннай разьбой з абразамі. У 1962 годзе царква была закрыта і ператворана ў склад калгаса. Вярнулі будынак вернікам толькі ў траўні 1990 года.